Стихія працягвае выпрабоўваць беларусаў на трываласць. Чарговы дрон з баявой часткай упаў на Віцебшчыне. У Беларусі трэнуюць баявое ўжыванне ядравай зброі. Пра гэтыя ды іншыя падзеі аўторка 19 траўня распавядзём у кароткім выданні навінаў. Вітаю! Прагнозы сіноптыкаў спраўдзіліся з пужальнаю дакладнасцю. Напярэдадні ўвечары Беларусь апынулася ва ўладзе актыўнага цыклону. Стыхія прынесла з сабой не проста залевы і навальніцы, а сапраўдныя прыродныя анамаліі. Галоўны ўдар прыняла на сябе Менская вобласць. Жыхары рэгіёну дзяліліся ў соцсетках кадрамі гіганцкай навальнічнай суперячэйкі і буйнога граду, які літаральна засыпаў Мар'іну горку, Смалявічы і Чэрвеньшчыну. Найбольш шокавымі сталі кадры з Лагойскага раёну. Каля вёскі Грыневічы відавочцы зафіксавалі фармаванне паўнавартаснага тарнада, а суседнія населеныя пункты сутыкнуліся з яго разбуральнымі наступствамі. На сёння сіноптыкі абвясцілі жоўты ўзровень небяспекі. Месцамі па краіне прагназуюць кароткачасовыя дажджы і навальніцы, а на ўсходзе краіны тэмпература можа сягаць спякотных 30 градусаў. Ракетныя войскі і авіяцыя ў Беларусі праводзяць трэнаванне вайсковых частак баявога ўжывання ядравай зброі і ядравага забеспячэння. Вучэнні праходзяць сумесна з расейцамі. Як паведамляе Міністэрства абароны, галоўнай асаблівасцю трэнавання стане праверка гатовасці да выканання задачаў баявога ўжывання ядравай зброі з непадрыхтаваных раёнаў на ўсёй тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. У Мінабароны сцвярджаюць, што гэта планавае мерапрыемства ў межах саюзнай дзяржавы. Яно не скіраванае супраць трэціх краінаў. Асаблівую ўвагу нададуць пытанням сакрэтнасці, перамяшчэння на вялікія адлегласці. Навошта Лукашэнку вучэнні з праверкай гатовасці да баявога ўжывання ядравай зброі, а таксама ці разумее ён рызыкі ў выпадку, калі такую зброю выкарыстаюць супраць іншых краінаў з тэрыторыі Беларусі. Сваім меркаваннем у эфіры студыі Белсат падзяліўся палітычны аналітык Александр Фрыдман. Што ў выпадку канфрантацыі і эскалацыі, калі, напрыклад, удары па нейкім па тэрыторыі заходняй краіны будуць нанесены з тэрыторыі Беларусі, будзе адказ менавіта па тэрыторыі Беларусі. Конечно, Лукашенко, я думаю, гэта разумее, ён гэтага не жадае. Я думаю, што ён увогуле не жадае актыўна ўдзельнічаць у гэтай вайне. Але тут пытанне, якія ў яго магчымасці. Конечно, ён можа прыводзіць нейкія аргументы, можа спрабаваць нейкім чынам паўплываць на рашэнне Пуціна, але ўрэшце рэшт канчатковыя рашэнні наконт ядзернай зброі і наконт рознага кшталту вучэнняў яны ж прымаюцца ў Маскве. Тым часам украінскія афіцыйныя асобы апошнімі днямі неаднаразова казалі пра небяспеку ўцягвання Беларусі ў актыўныя баявыя дзеянні. Гэтак камандуючы сіламі беспілотных сістэмаў Украіны Роберт Мадзяр-Броўдзі нагадаў Лукашэнку пра адказнасць за наданне калідору для расійскіх дронаў. А прэзідэнт Уладзімір Зяленскі заявіў пра дадатковыя кантакты паміж Масквой і Лукашэнкам, прызначаныя пераканаць таго далучыцца да новых расійскіх вайсковых аперацыяў. Ці сапраўды існуе такая рызыка? Меркаванне палітолага Евгена Магды. Я не бачу загрози. Я не бачу пагрозы ў мабілізацыі беларускай арміі, але Лукашэнку могуць выкарыстаць як геапалітычны манекен, з-за спіны якога можна выстраліць. Памятайце карцінку, калі расійскія жаўнеры прыкрываюцца жанчынамі. Тут яны прыкрываюцца Лукашэнкам. Расійска-украінская вайна ў беларускім небе. На тэрыторыі Віцебскай вобласці ўпаў чарговы баявы беспілотнік. Як стала вядома выданню «Наша Ніва» з уласных крыніцаў, інцыдэнт здарыўся 17 траўня на поўдзень ад Глыбокага. БПЛА не здэтанаваў пры падзенні, таму сілавікі падарвалі яго на месцы. Афіцыйныя структуры і дзяржаўныя медыі пра здарэнне прамаўчалі. Праз закрытасць інфармацыі пакуль дакладна невядома, якой краіне належаў апарат. Гэта мог быць як расійскі «Шахет», які збіўся з курсу праз працу ўкраінскіх сродкаў радыёэлектроннай барацьбы, так і ўкраінскі беспілотнік. Паводле заяваў камандуючага ўнутранымі войскамі Мікалая Карпянкова, толькі за мінулы год у Беларусі афіцыйна размінавалі больш за 500 беспілотнікаў, і кожны трэці з іх быў баявым. Гарадзенская міліцыя паведамляе пра экстранную шпіталізацыю 60-гадовага мужчыны. Той атрымаў агнястрэльныя раненні галавы і нагі, нібыта на тэрыторыі Польшчы. В настоящее время потерпевший в тяжелом состоянии, ему указывается вся необходимая медицинская помощь. Проводится проверка, устанавливаются обстоятельства происшедшего. Министерство внутренних дел Беларуси предупреждает
Каждый, кто посягнет на жизнь или здоровье гражданина нашей страны, не останется безнаказанным. Виновные будут установлены и привлечены к ответственности. Трагедыя ў горадні. На адным з прадпрыемстваў гораду ў выніку перакульвання пагрузчыка загінуў 39-гадовы мужчына. Здарэнне адбылося яшчэ на пачатку траўня, але следчы камітэт паведаміў пра гэта толькі цяпер. Мужчына, які працаваў механізатарам, з дазволу майстра сеў працаваць на вілачны пагрузчык, хаця не меў правоў на кіраванне гэткай тэхнікай. У нейкі момант ад перагрузу тэхніка перакулілася і прыціснула мужчыну. Ён загінуў на месцы здарэння. Майстар распавёў, што ведаў пра адсутнасць у загінулага допуску да працы на пагрузчыку, але, нягледзячы на гэта, даў указанне працаваць. Заведзеная крымінальная справа. Следчы камітэт распачаў працэдуру так званага спецыяльнага вядзення ў дачыненні Сергея Міхалка, лідара культавых гуртоў «Ляпіс Трубяцкі» і «Брутта». Рок-выканаўцу абвінавачваюць у публічнай зняwaзе Александра Лукашэнкі і распальванні сацыяльнай варожасці. Сумарна спеваку пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Сілавікі афіцыйна публікавалі патрабаванне да Міхалка з'явіцца на допыт у Менскі аддзел ведомства. Аднак чакаць яго там не выпадае. Музыка ўжо больш за 10 гадоў жыве за мяжой, мае званне заслужанага артыста ўкраіны, а пасля пачатку поўнамаштабнай вайны пераехаў у Эстонію. У 2024 годзе ягоная песня «Не быць скотам» на словы Янкі Купалы была прызнаная экстрэмісцкай. Расія часова забараніла завоз прадукцыі віцебскай бройлернай птушкафабрыкі. Пры гэтым прычыны такіх захадаў Рассельгаснагляд не тлумачыць. Раней нагляднае ведомства суседняй краіны паведамляла, што ў кабасных вырабах беларускай птушкафабрыкі выявілі перавышэнне колькасці мезафільных аэробных і факультатыўна анаэробных мікраарганізмаў, што сведчыць пра парушэнне працэсу вытворчасці і захоўвання прадукцыі. На дадатак Рассельгаснагляд паведаміў, што бярэ пад узмоцнены лабараторны кантроль яшчэ 9 прадпрыемстваў. Сярод іх малочна-кансервавыя камбінаты з Лепелю і Воршы, малочныя камбінаты з Пружанаў ды Турова, слуцкі сыраробны камбінат. Кур'ёзны крымінальны сюжэт з хэпі-эндам у Ваўкавыску. Прадавачка заўважыла знікненне мяккай цацкі са свайго прылаўку, ды звярнулася ў міліцыю. Аператыўнікі вывучылі запісы камераў і былі моцна здзіўленыя. Злодзеем аказаўся мясцовы сабака. Даведаўшыся праўду, гаспадыня тавару забрала заяву. За хадою крадзяжу прапаную паглядзець без каментара. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на соцсеткі Белсату. Стаўце лайк і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак не забывайцеся пры гэтым на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.